Добрый день, я Багдевич Надея. Прочитаю верш Владимира Дубовки, який називається «Золотая осенняя раница». Золотая осенняя раница, Хараством ты на свете одна. Солнце у пущи глубокой купается и ніяк не достане до дна. Метусіцца лісцё па оселіцы, як дзвіна матылькоў метульгі, і ўзівее яна, і пасцеліцца, распаветрыцца на берагі. А яны, берагі беражыстыя, не стрымаюць асенні напеў. І ліецца, віецца сукрысты ён, і разгортваецца каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошняе і згадай гэты дзень залаты, што над пушчай з галелымі пожнямі рассыпаў залатыя лісты, рассыпаў і раскідваў прыгоршчамі на акрасу, на жаль, на ўспамін. Развітальная хвіля найгоршая, яна можа і сэрца спаліць. Не бядуй, не гаруй, пад цяжарамі мне не ісці, шчасця ў іх не шукаць. За балотамі хціць, за выгарамі прамяніцца пярэстая гаць. Не гаруй, ты дарэмна заплакала, я прыйду, я вернуся ізноў. Лёс для ўсіх не бывае аднакавы, як для тых засмучоных лістоў. Золотая осенняя раница с хараством, с пекнатою. Бывай, уже солнце за пушчу хаваецца, кармазынам гарыць небакрай.